На самой історичній площі Могилєва ля ратуші зустрікаємося з головним охоронником історико-культурних пам'ятів України, старшинею Доброохотного товариства Антоном Остаповичем. Особа, яка, маючи справу з набитками минулого, актуалізує їх урочаїстість. Спадар Антон і до нас з новогово обґрунтованої пропановою. Вернути до життя, докладні надати нове одному з самих старожитних місць у городі. Історики використовують йому назву «Покровський посад», граджанам старожилам яно узгадується як школіще, а більшість молоді запитують, а де ж гэта? Ну, гэта така вельмі выгодная пляцоўка, каб распавесці і паказаць нават адсюль. Ну так, яна сама па сабе выгодная пляцоўка. Ну, па-першае, гэта вал нагорнага пасада, зусім побач стаяла алейная брама. І у нізе знаходзіцца сам Пакроўскі пасад, ці то больш новая назва школіща. Ну і сапраўды, гэта некалькі вуліц, гэта трохкутны рынкавы пляц, гэта культавыя дамінанты. Але з вышыні мы бачым пакуль пад Мікулі. З купаламі Свято-Мікольскага комплексу, з тіплым пачаткам добраўпарадкавання парка, з будаваннямі гарвадаканала і пэўнымі працамі на пляцоўцы паміж гарадскім пляжам, мастом ды спускам. Менавіта гэты апошні трохкутнік мае на увазі наш суразмоўца. Але не бачна нават рамантычных руін. І на чым жа грунтуецца яго прапанова? І дзе ж тыя культавыя дамінанты? Мы увогуле маем багаты матэрыял па Магілёву, дзякуючы цудоўнаму магілёўскаму краязнаўцу, які зараз жыве ў Германіі, Алегу Лісоўскаму. А культавыя дамінанты – гэта касцёл Святого Антонія і кляштар Бернардынаў, гэта Пакроўская царква, гэта сінагагальны двор са знакамітай драўлянай сінагогай 17-га стагоддзя, унікальным помнікам, які быў знішчаны ў 30-е гады 20-га стагоддзя. Гэта вельмі цікавая забудова, згодна архіўным матэрыялам, згодна архіўным фотаздымкам пачатку 20-га стагоддзя, нават яшчэ часоў Другой сусветнай вайны, можна пабачыць, ну, наколькі гэта была багатая забудова, гэта і мураваная забудова. Гэта забудова характэрная для магілёўскіх мяшчанскіх дамоў, калі мураваны цокаль, а другі паверх зрубны. Асабліва вось у гэтай лукавіні Дняпра, вот калі ўявіць, што была прыстань, стаялі вялікія драўляныя грузавыя судны, пергіны, якія грузіліся, разгружаліся, стаялі параходы, кіпела ўсё жыццё там. Ну, квартал сапраўды вельмі унікальны, вельмі цікавы. Ну, гэтая тэрыторыя, яна до вайны практычна поўнасцю захоўвалася. А падчас Другой сусветнай вайны, менавіта ў 1941 годзе, гэтая забудова была досыць моцна пашкоджана. А дэмантавацца гэтая забудова пачынае нават в акупацыйны перыяд. І вось, калі гаварыць пра калекцыю Алега Лісоўскага, у яго ў калекцыі ёсць цэлы шэраг фотаздымкаў. Там, дзе бачна, што будынак, жылы корпус Бернардынскага кляштара пачалі разбіраць ўжо немцы ў 42-м годзе. Пасля Другой сусветнай вайны гэтая тэрыторыя была расчышчана ад руін і вось менавіта стала вось такім вось месцам без забудовы. Затым тут пачаліся такія працэсы здзічэння тэрыторыі, кустоўе, дрэвы. Рэдка хто ўжо ўзгадае, што гады 3-4 таму назад сюды нельга было прайсці. Таму што, ну, джунглі, натуральна, толькі з мачэты можна было праходзіць із-за гэтага кустоўя, із-за гэтых зараснікаў. Зараз тэрыторыя расчышчаная і ўжо бачна, што тэрыторыя сапраўды вельмі цікавая, ўжо бачна, што тэрыторыя унікальная. І менавіта гэта гістарычнае прадмесце Магілёва, дзе так віравала жыццё 17-га стагоддзя, абраны аўтарскім калектывам архітэктурнай секцыі беларускага добраахвотнага таварыства аховы помнікаў для ўтварэння канцэпцыі рэвілітызацыі, моднае такое слова, просім тлумачэнне ў аднаго з аўтараў. Зацікавіла, што такое за слова такое? Рэвілітызацыя.
Що за концепція? Ну, реабілітизація – це зараз таке вельми популярне слово в Європі. Це не просто відновлення пам'ятників, це не просто їх реставрація, реконструкція, це не просто регенерація території, це уключення певної історичної території у городський урбаністичний контекст і включення її навіть в господарчий контекст. Це не просто регенерація діля регенерації, а це регенерація діля того, каб вдохнути і нову функцію, і нове життя, ті то в певний пам'ятник, ті то в певну історичну територію. Так, отримлюється минуле діля будучині. Так, це минуле діля сучасності і діля будучині, тому що менавіта об'єктам надається нова функція, вони включаються в новий господарчий, в новий економічний оборот, і просто повністю навіть буває міняється функція цілих територій, а лише по-іншому нельга, тому що то, що було 300 років тому назад, то, що зараз, це різні умови, і будь-який історичний пам'ятник для того, каб він жив, для його треба придумати нову функцію. За переконуючим прикладом нема потреби ходити далеко. Символ Могильова – наша ратуша. Пам'ятник архітектури 17-го століття. Кінчатково знищений у 20-му, 1957 год. Одновлений через півстагоддя у 21-му, 2008 році. Ось вельми такий чудовий приклад. Я лічу, гэта кропкавий об'єкт, який поміняв усю структуру і усю панораму міста. І він не просто одновлений. Йому нададзена нова функція. Раніше гэта была ратуша. За часамі Російської імперії гэта таксама був адміністрацыйний будынак, а зараз гэта будынак, який нясе культурную функцію, гэта музей гісторыі Магілёва. Ну, і я не буду даваць вялікія рэверансы Магілёву, але ж шчыра скажу, што экспазіцыя гэтага музея вельмі годная і адна з лепшых экспазіцый сярод музеяў Беларусі. Чаму я вот люблю яшчэ Магілёў? Мне вельмі асабіста распірае гонар толькі з-за таго, што ось Вільня, сталіца Вялікага княства Літоўскага. Зараз гэта тэрыторыя Летувы сучаснай. Летува ёй ганарыцца, ёй ганарацца беларусы. Але ж Магілёў у 18-м стагоддзі на 20% больш, чым Вільня, сплачваў падаткаў у казну Вялікага княства Літоўскага. У эканамічным сэнсе Магілёў быў больш значны, чым сталіца. Але ж вернемся до нашей темы. И при чем же тут школище? Школище Покровский посад по сутности являлось одним из экономичных ядров города Могилева, потому что як только починає формуватися гэтае прадмесце, на березі Дніпра формується пристань. Школище, ну, як зараз ёсць такое модное слово в связи с компьютерной техникой, порт. Як уваход. Так ось, школіша – гэта своеасаблівы эканамічны порт города Магілёва, таму што весь тавар менавіта шоў пра школіша, пра залейную браму, і вось сюды на Нагорны пасад і на астатнія гарадскія пасады. Так што школіша – гэта страчаны, але ж вельмі важны калісьці урбаністычны элемент ось гэтага цудоўнага города. Утворена концепция узнавления у межах международного проекта по развитию культурной спадщины ЧОЕС и супрацовництва с Могилевской выконавчей уладой. И те не хопите уже трымать интригу. Зазернем у будучню, якая годами запашивалася историками, архитекторами, градобудовниками, а зараз зведена в экспозиционные макеты, что в этих тубах. Ну, фрагментарно мы можем. Да, фрагментарно мы можем поглядеть. Ну вот. От гэта главний планшет. Ну, я тут гляжу навіть пропанова алейної брами. Ну, алейна брама. Розумієте, обновили ратушу. Помнік практично того ж періоду, 17-го століття. На помнік є досить добрая іконографія. Гэта іконографія дозволила нам зробити прив'язку алейної брами. Зараз апошнє слово застається за археологами. Раптом на схіле вала
хоць нейкія фрагменты яе падмуркаў засталіся. Гэта было б проста, каб археолагі зрабілі траншэйку і выйшлі на падмуркі алейнай брамы, яны б зрабілі б супернавуковае адкрыццё для Магілёва. Ну, калі не знойдуць, ну, прывязка яе зроблена. Ёсць цудоўная іканаграфія, якая дазваляе ўжо праектаваць яе. Гэта акварэлі Львова, акварэлі пешкі, на якіх яна цудоўна проста-напроста зафіксавана. І алейную браму мы лічым таксама трэба аднаўляць, таму што калі мы будзем развіваць школішча, то трэба ствараць нармальную сувязь пешаходную з нагорным пасадам. Вось Савецкая плошча, гэта частка, ну, зараз гэта плошча Славы, частка нагорнага пасаду. Гучала думка яшчэ ў гэтай зімой, калі абмяркоўвалі праект дэтальнага планіравання з боку гарвыканкама, што трэба зараз новы мост. Але ж у сувязі з пашырэннем вуліцы тут магчыма зрабіць толькі вантавы мост. Мы пралічылі, што аднаўленне брамы і падземны пракол для падземнага перахода, гэта будзе танней, чым канструкцыя вантавага моста. Не кажучы аб значнасці аб'екта, а прыгажосці, і што гэты аб'ект в кантэксце з ратушай зноў-такі да яшчэ лепшага памяняе гарадскі ландшафт Магілёва і зробіць яго больш прыватным. Тым больш, сама вежа, яна па сабе ўжо функцыянальна. Гэта спуск у падземны пераход. Гэта раз функцыя спуска ў падземны пераход. Другая функцыя, ну, тут можна стварыць экспазіцыю. А далей, пакуль што не праз браму, мы прапануем падарожжа да саміх сябе па рэальных месцах, малавядомых ці часова забытых, але зараз ужо літаральна агучаных кіпучай працай. Вось гэты земельны ўчастак, межы яго значна большыя, чым вот гэты плот стаіць, належыць прыватнаму прадпрымальніку, магілёўскаму юрысту Дмітрыю Дудалю. Менавіта ён, як заказчык, праводзіць рэстаўрацыю будынка былой малой сінагогі, ну, на тэрыторыі былога сінагагальнага двара. Дарэчы, хачу сказаць, што будзе прыстасаванне гэтага будынка пад рэстаран. І вось тут гэты адкрыты падмурак, што мы пабачылі, то гэты будынак, які тут калісьці знаходзіўся, в канцэпцыю таксама закладзены як аднаўленне страчнага помніка. Ну і калі будзе скончана рэстаўрацыя сінагогі, а мы мяркуем па плану вайсці пад дах і з аддзелачнымі работамі вавнутр і зрабіць элементарнае добраўпарадкаванне вакол до 1 верасня, то пасля 1 верасня в межах земельнага ўчастка інвестара мы пачнем распрацоўваць далей і эскізны, і архітэктурны праект. Так, а дзе была халодная сінагога, пашлі? От прыкладна в межах гэтага земельнага пляца вось гэтая драўляная сінагога з роспісамі Сігала, а Сігал жа ж у 18 стагоддзі распісаў сінагагальны купал унікальнымі роспісамі. Вось гэты цуд вот на гэтым месцы і стаяў. Навукоўцы схільны да таго, што гэтая легендарная магілёўская сінагога была пабудавана ў 1680 годзе. Знешне гэта драўляная пабудова з двухсхільным дахам была, так бы мовіць, тыповай для гарадоў і мястэчкаў Вялікага княства літоўскага. А ось роспіс, датуецца 1740 годам, быў сапраўды унікальным. Нездарма ж да яго ладзіліся спецыяльныя экспедыцыі ў 1913-14 годах мастацтвазнаўцамі на чале з вядомым Арахелем Вішніцэрам. А пазней і знакаміты прадстаўнік мастацтва авангарда Эль Лісіцкі сябрам Ісааком Рыбаком наведалі Магілёў і пакінулі цудоўнае апісанне і копію роспісу. Цікава, што ў 1918-м адным з першых указаў савецкай улады сінагога была прызнана помнікам і забрана пад ахову дзяржавы. Але ж гэта не выратавала. У 1938-м разабрана па бярвенчыкам. Фотафіксацыя роспісаў халоднай сінагогі знаходзіцца в фондзе Міхаіла Кацара, нашага такога цудоўнага даследчыка, в архіве музеі літаратуры і мастацтва. І на падставе гэтага можна зрабіць дакладную рэканструкцыю сінагагальнага купала. Ну а што гаварыць, можна ці не можна, калі Алег Лісоўскі
Хмельницький уже зробив докладную реконструкцию и 3D-модель этого купола. Могилёв це вже вельми греє думка меркування, що автори гэтых надзвичайних розпісів Сігал нехай далекі, але продак сусветно відомої зорки Марка Шагала. Гэта гіпотетычная теорія, документально гэта не доказана, але ж я думаю, що кожному жыхару Беларусі хацелася б, каб Сігал быў нашчадкам Шагала. Каб гэта не проста Шагал быў мастак, а каб Шагал выходзіў са старой нашай беларускай жыдоўскай мастацкай сям'і. Яшчэ ад адной культавай дамінаты бліжэй да Дняпра застаўся толькі абрыс падмурку з чырвонай цэглы. А тут быў касцёл Святого Антонія, ён таксама добра бачны яшчэ на фотаздымках. Так, тут быў не толькі касцёл Святого Антонія, але ж пры касцёле Святого Антонія быў кляштар Бернардынаў і быў жылы корпус. І разам з касцёлам жылы корпус утвараў замкнёную чатырохкутную прастору. Касцёл і кляштар спачатку былі заснаваны ў 17 стагоддзі, спачатку былі драўлянымі. На мяжы 17-18 стагоддзя на месцы драўлянага зусім маленькага касцёльчыка робіцца касцёл двухвежавы у стылі такога сармацкага барокка, таксама зусім невялічкага памеру, амаль як каплічка, а ўжо ў другой палове 18 стагоддзя касцёл перабудоўваецца, разбудоўваецца, дадаецца аб'ём нефа, фронтон барочны, шмат'ярусныя вежы, двух'ярусныя вежы з цудоўнымі такімі барочнымі завяршэннямі дадаюцца. Праўда, сам гэты касцёл ўжо ў 19 стагоддзі быў перабудаваны. От, напрыклад, на адной з акварэляў Мікалая Львова ён вельмі выдатна бачны як барочны аб'ект. Далей ўжо з 19 стагоддзя гэта касцёл перабудаваны. Вежы дамантаваны, звычайны трохкутны фронтон, яго перарабілі. Пасля паўстання 1863 года касцёл увогуле закрываецца і прыстасоўваецца пад царкоўна-археалагічны музей. А за савецкім часам у кляштары турма, а ў касцёле майстэрні турэмныя. Пасля Другой сусветнай вайны руіны, бо касцёл быў вельмі пашкоджаны падчас Другой сусветнай вайны, а будынак кляштара ўвогуле практычна весь разабраны у час акупацыі немцамі, руіны касцёла канчаткова руйнуюцца. Увогуле міжваенны перыяд, гэта паміж першай сусветнай і другой сусветнай вайной для савецкай Беларусі, менавіта для рэлігійнага жыцця, становіцца катастрофай. Ужо к 38-му году на тэрыторыі Беларусі не застаецца аніводнага дзеючага культавага аб'екту. І, адпаведна, шматлікія культавыя аб'екты ўжо тады пачалі мэтанакіравана знішчаць. Трэці культавы дамінант да гэтага прадмесця была Пакроўская царква, ад яе і старажытная назва пасады. Месца ўшанавана крыжом з памятнай шыльдай. Та атрымліваецца, што на гэтай тэрыторыі досыць мірна існавалі тры рэлігіі. Гэта не толькі для Магілёва характэрна, гэта характэрна для любога гарадскога паселішча на тэрыторыі былога Вялікага княства літоўскага, на былой Рэчы Паспалітай. Гэта было ў гарадах, у мястэчках. Хоць былі праблемы міжканфесійныя, але ж в параўнанні з астатняй Еўропай гэтыя праблемы не ўспрымаліся як праблемы. І, мабыць, наша зямля была адной з самых такіх вераціпімых і талерантных. А зараз мы ідзем да Пакроўскай царквы. Так, мы ідзем да Пакроўскай царквы. Яна была менавіта на месцы вось гэтага катлавана. А яе закладалі ў 1678 годзе гэтую царкву на месцы існаваўшай драўлянай царквы.
і пабудавалі царкву, ну, тыповую для магілёўскага барокка, гэта крыжова-купальны храм, плюс яшчэ было гульбішча, галерэя, плюс менавіта характэрны дэкор для магілёўскага барокка, гэта ярусныя франтоны, аздобленыя нішамі, а самі франтоны менавіта барочнага плану. І такое спалучэнне рэнесанса і барока, вот што характэрна для магілёўскай школы дойлідства, ну і адпаведна вялікі такі цыбулепадобны шматгранны барочны купал з сігнатуркай сверху. Вельмі шкада, што магілёўская школа барока страчана ў нас. У нас застаўся толькі адзін аб'ект. Гэта магілёўская свята-мікольская царква. Сама гэтая хваля дойлідства існавала досыць невялікі прамежак часу ад 30-х гадоў 17-га стагоддзя да пачатку 18-га стагоддзя. Магілёўскія майстры, не маючы тут заказаў, таму што пачалася паўночная вайна, пераходзяць в Украіну. І вось з 18-га стагоддзя падобная стылістыка з'яўляецца левабярэжнай Украіны і Кіев. Тое мураванае барочнае дойлідства украінскае, яно абавязана менавіта Магілёву. І вот Пакроўская царква – унікальны помнік. Ну, гэтая царква зведала перабудову ў 60-х годах 19-го стагоддзя, былі страчаны барочныя рысы. Затым гэтая царква была моцна пашкоджана падчас Другой сусветнай вайны, а потым яна руйнуецца, і на яе месцы уладковаецца резервуар водаканала. Яго зараз не засталося. А што засталося ад ансамбля? В ансамблі была пабудавана званіца. Званіца – гэта самы канец 17-го стагоддзя. Ну, вось самі падмуркі, тая аўтэнтыка, якая захавалася ад усяго ансамбля, падмуркі званіцы. Гэта не проста была званіца, гэта быў храм-званіца, і яна мела нават асобнае свячэнне, гэта быў храм у гонар святога Арханёла Міхала. І вот уявіце, што згодна праекта, ось гэтая аўтэнтыка павінна быць захавана і праэкспанавана, прыдумана ўжо ў архітэктурным праекце рашэнне і канструктыўнае рашэнне прыдумана, што наведвальнікі гэтай тэрыторыі могуць спусціцца сюды, абысці ўсё і зноўку выйсці. І вот уявіце сабе, адноўлены ансамбль Пакроўскай царквы, в перспектыве адноўлены ансамбль кляштара Бернардынскага з касцёлам Святого Антонія, адноўлены сінагагальны двор, адноўлена шараговая забудова, адноўленая планіровачная структура, зробленыя рэкрэацыйныя зоны, закладзены в канцэпцыю музей воднага транспарта, прыстань, рэканструкцыі традыцыйных водных суднаў пад забаўляльна-рэстаранныя функцыі. Я лічу, што калі тут сапраўды на гэтым лапіку магілёўскай зямлі правесці работы абгрунтавана, правесці работы разважліва, згодна методык, згодна заканадаўства, проста Магілёў будзе ганарыцца ось гэтай тэрыторыяй. І да гэтага часу патрэбна дажыць. Вельмі хочацца дажыць да гэтага часу. Нават калі і не дажывем, мы павінны закладаць ідэі, мы павінны ідэі прапагандаваць, таму што спачатку было слова. Вось гэтае слова трэба агучыць. Рана ці позна на вот гэтую тэрыторыю і на тэрыторыю Падмяколля прыйдуць інвестары, рана ці позна. І лепей зараз падрыхтаваць глебу, каб гэтыя інвестыцыі не сапсавалі горад, а каб яны яго ўпрыгожылі і дапоўнілі. Нішто не змяняецца настолькі часта, як мінулае. Гэты афарызм Жан-Поль Сартра, французскага філосафа і пісьменніка, надзвычайна трапна адпавядае і беларускім рэаліям. І падобна таму, як мы змяняем мінулае, мінулае мяняе нас.